Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна ў гэты дзень у гэты час у нас на сувязі наш улюбёны палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фридман з нашым штотыднёвым аглядам самых актуальных падзеяў. Прывітанне, спадар Александр. Добрый день, вітаю. Что-то вы так задумаліся, відаць, заслухаліся, як я вас выкшталцо на гэтым разам прадстаўляў нашим слухачам і гледачам. Спадар Александр, ну што ж, як звычайна падрыхтавалі нам шмат цікавых тэмаў для абмеркавання, але давайте, можа быць, пачнем з таго, стомленасць Лукашэнкі, пра якую ён загаварыў раптоўна пасля таго, як паўсюль пайшла інфармацыя, што ён вельмі дрэнна сябе пачуваў у Астане. І прызнаў, што стомленасць, трэба яму адпачынак, цэнтр сілы Александрыя, гэтак усё. Ці варта нам увогуле звяртаць увагу на гэтую чарговую сітуацыю са здароўем Лукашэнкі? Ужо не адзін раз такое здаралася, там уже некаторыя палітыкі нават крычалі пра тое, што ўсё, там 3 дні засталося да вызвалення Беларусі ад дыктатара, і ўсё працягваецца. Такім чынам, ці трэба на гэтую тэму разважаць і звяртаць на яе ўвагу, ваше меркаванне? Думаю, что трэба, па-першае, трэба хаця б таму, што мы маем справу з персаналісцкай дыктатурай. І ў Беларусі па-ранейшаму ва ўладных колах усё завязана на Лукашенко. І будучыня, тое, што будзе, як будзе развівацца краіна ў бліжэйшы час, яно звязана з Лукашэнкам. І ў такіх умовах такой персаналісцкай дыктатуры, канешне, стан дыктатара уплывае, вельмі моцна уплывае, яно уплывае на прыняцце рашэнняў, ён уплывае на нейкую там магчымую барацьбу ва ўладных колах, якая можа ўжо ідзе, а можа пачацца ў любы момант, калі сапраўды стан Лукашэнкі пагоршыцца. Таму назіраць за гэтым, канешне, неабходна. І гэты выпадак гэтым разам ён мне падаецца такім нават больш важным, чым у мінулым годзе. Што мы бачылі ў мінулым годзе? Так, там візуальна было бачна, што Лукашенко недобра сябе адчувае, што ён нават не ў стане выконваць тое, што ён звычайна выконвае, там потым былі розныя чуткі іншыя. І дзяржаўная прапаганда, яна была разгублена ў пэўным сэнсе, яны не ведалі, як на гэта рэагаваць. Потым усё ж таки Лукашенко з'явіўся, і на пэўны час гэтая тэма знікла, бо тое, што мы бачылі, фактычна бачылі, як Лукашенко сябе паводзіць, канешне, там тыя ж відэа, якія з'яўляліся з іншых краінаў, як апошнім часам, апошнія, напрыклад, з Манголіі, дзе з'яўляецца зусім не тое, што лукашэнкаўская прапаганда жадала паказаць, яна паказвае, што Лукашенко, чалавек ужо ў сталым узросце, і відавочна, як і ўсе людзі ў сталым, і не толькі, дарэчы, у сталым узросце, мае пэўныя праблемы са здароўем. Гэтым разам мы бачым, што сітуацыя такая, што Лукашенко нават мусіць гэта прызнаць. Не мусіць прызнаць не постфактум, як гэта было ў мінулым годзе. Яму было дрэнна, потым ён гэта перажыў усё, і ён там пачаў размаўляць, казаць пра свае праблемы са здароўем, але ўжо ў мінулым часе. Тое ж самае ён, напрыклад, рабіў, калі перабалеў ковідам. А зараз, іншае, тут жа ўся сітуацыя працягваецца, і Лукашенко як бы сваё знікненне з публічнай прасторы ён фактычна анансаваў там у Александрыі. Што мы бачым апошнімі днямі? Так, з'яўляюцца нейкія паведамленні ад імя Лукашэнкі, але ў публічнай прасторы Лукашэнкі няма. Лукашенко мусіць узяць паузу. І гэты момант, што б ён там пра ліпень не казаў, што гэта такі загружаны момант, гэты ліпень 2024 года, гэта для яго асаблівы ліпень. Гэта той ліпень, у якім ён у 94 годзе выйграў прэзідэнцкія выбары, і ў гэтым годзе 30-годдзя. 30-годдзя гэта той момант, калі трэба падводзіць высновы, паказваць, як там усё было, і што Лукашенко дасягнуў за гэтыя гады, і што ён па-ранейшаму знаходзіцца у вельмі добрым стане і хоча працягваць. І што мы бачым? Сёння ўжо 9 ліпеня, заўтра 10 ліпеня, калі я не памыляюся, гэта гадавіна другога тура выбараў 94 года. Лукашэнкі ў публічнай прасторы няма, і гэтая тэма 30-годдзя Лукашэнкі, якая чакана павінна была быць галоўнай прапагандысцкай тэмай ліпеня, яна не ў цэнтры ўвагі дзяржаўнай прапаганды зараз. І гэта паказвае, што пэўныя праблемы ў Лукашэнкі
Лукашэнкі сапраўды ёсць, і момант, у які яны з'явіліся ў публічнай прасторы, і гэта стала бачна, ён для Лукашэнкі момант досыць дрэнны. Ну вось пачаліся адразу думкі про тое, что ну усе ж мы не вечныя, і якім бы ты ни быў народжаным прэзідэнтам, якім бы ты ни быў палітычным і не толькі мачо і гэтак далей, як кажуць, час не шкадуе нікога. І адразу там, а ці ёсць ну как бы спадзевы на тое, что гэтая адыход у тым ці іншым выглядзе, але адпусканне гэтых пасінелых пальцаў даюць шанец дэмакратычным сілам. Вы на гэтую тэму разважалі, і гэта ў сённяшніх умовах і варунках, у сітуацыі, якая ёсць вакол нашай краіны. Варта спадзявацца на гэта? Ну і зноў жа Лукашенко не той чалавек, як мне падаецца, які ў стане прыняць такое рашэнне, што я стаміўся, мне дрэнна, я не магу больш кіраваць. І он гэтага баіцца, бо сапраўды, калі мы ўсё ж таки паглядзім на палітычную рэчаіснасць, той самы транзіт, трансфер, як заўгодна можна гэта назваць, ён не падрыхтаваны. Так, механізмы створаны з усебеларускім народным сходам і іншае, але ён відавочна на дадзены момант не падрыхтаваны. Так што калі Лукашенко не ў стане будзе выконваць свае абавязкі, альбо калі яго стан пагоршыцца, ну гэта будзе такі моцны стрэс-тэст для гэтай сістэмы кіравання. Мне падаецца, яна да яго не падрыхтаваная. Што тычыцца дэмакратычных сілаў, то у дэмакратычных сілаў ёсць, канешне, вельмі важны капітал, гэта іх сувязі з захадам, гэта заходняя падтрымка і тое, што дэмакратычныя сілы прызнаюцца захадам і з'яўляюцца партнёрам захада. Но калі мы паглядзім на сённяшнюю сітуацыю ў Беларусі, як яна выглядае, дык уявіць сябе, што захад нейкім сур'ёзным чынам можа ўплываць на палітычныя працэсы пасля Лукашэнкі, альбо пасля раптоўнага сыхода Лукашэнкі, альбо калі Лукашенко не будзе ў стане выконваць свае абавязкі, ну пакуль гэта так не выглядае. Тут хутчэй за ўсё гэта шанец для Москвы яшчэ больш узмацніць свой уплыў на Беларусь і ў выніку прывесці да ўлады чалавека, які будзе на ўсе 100% Москву задавальняць, і першае і другое будзе абсалютна лаяльным, і трэцяе не будзе такім амбіцыйным усё ж таки як Лукашенко. Гэта не значыць, што Москва Лукашенком не задаволена. Москва Лукашенком, я думаю, цалкам задаволена, ён робіць усё, што Москве патрэбна, але для Москвы, магчымы і лепшыя варыянты, чым Лукашенко. Я думаю, што Лукашенко гэта таксама выразна разумее. Так што зараз не думаю, што гэта такая сітуацыя, якой маглі б скарыстацца дэмакратычныя сілы, і што гэта быў бы шлях да дэмакратызацыі Беларусі. Бо вонкавы кантэкст і ўплыў Расіі і сённяшняя сітуацыя ва Ўкраіне з вайной, яна не спрыяльная. Ну вось сапраўды, я б хацеў тут з вами, можа быть, шырэй зірнуць на гэтую тэму, таму што безумоўна кожны раз, калі ўзнікае тэма там нейкай хваробы і хуткага там ці не вельмі хуткага, але сыходу там змены адыхода Лукашэнкі ад улады, думаеш, пачынаюцца развагі і спрэчкі на тое, а ці гатовы дэмакратычныя сілы нешта ў гэтай сітуацыі зрабіць, ці змогуць яны скарыстацца гэтай форткай магчымасцяў, ці ёсць у іх планы гэтак далей. Потым ідуць развагі пра тое, што Москва ж таксама не спіць у шапку, яна таксама будзе нейкім чынам рэагаваць. І вот тут два пункта. Першае, якая, на ваш погляд, найхутчэй будзе ў дадзенай сітуацыі рэакцыя Москвы, і калі паглядзець шырэй, а ці толькі Москва глядзіць на гэтую сітуацыю і чакае магчымасці нейкія атрымаць з гэтага свае выгоды, а Кітай, да прыкладу? Калі мы паглядзім, давайте спачатку паглядзім гэта з пазіцыі Китая. Пазіцыя Китая, яна досыць прагматычная. Тут нічога асабістага. Вось Лукашенко, ён же такі чалавек, які імкнецца выбудоўваць асабістыя адносіны. І вось на асабістых адносінах у яго звычайна ўсё трымаецца. Вось вельмі добры прыклад быў Венесуэла. У яго былі вельмі добрыя адносіны з Уго Чавесам, і вось той час, калі Чавес кіраваў, знаходзіўся на чале Венесуэлы, там былі розныя
сумесныя проекты, там можна доўга разважаць пра эфектыўнасць і здабыткі гэтых проектаў, але яны былі. Вось гэты падмурак беларуска-венесуэльскага супрацоўніцтва было, так бы мовіць, асабістая была сяброўства альбо хутчэй прыязнасць паміж Чавесам і Лукашэнкам. Чавес памёр, і ўсё замарудзілася. Сёння, конечно, там ёсць, напэўна, нейкія праекты, але адносіны паміж Лукашэнкам і Мадурам не ідуць у ніякае параўнанне з адносінамі паміж Лукашэнкам і Чавесам. Вось тое ж самае мы назіраем зараз з Зімбабве, напрыклад. Там асабістыя адносіны Лукашэнкі з прэзідэнтам Нангагвай. Тое ж самае ён імкнецца выбудоўваць з Манголіяй. Вось гэта яго палітычны стыль. Кітайцаў гэта асабліва не цікавіць. Кітайцам, у прынцыпе, усё роўна, хто будзе на чале Беларусі. Будзе гэта Лукашенко, будзе гэта Качанова, будзе гэта, умоўна кажучы, нават Ціхановская. У той меры, пакуль інтарэсы Китая будуць задаволены, перш за ўсё эканамічныя інтарэсы, і Китай зможа рабіць у Беларусі ўсё, што яму патрэбна, усё, у іх праблем абсалютна няма. Іх не цікавіць, уласна кажучы, ці будзе ў Беларусі дыктатура, альбо ў Беларусі будзе дэмакратыя. Яны добра працуюць і з адносна дэмакратычнымі рэжымамі і ў афрыканскіх краінах, і ў еўрапейскіх краінах, дарэчы. То бок гэтыя палітычныя акалічнасці іх асабліва не цікавяць. То бок яны будуць назіраць за сітуацыяй, я думаю, што ў любым выпадку пройгрышы яны не будуць. Хто б не прыйшоў да ўлады пасля Лукашэнкі, альбо дэмакратычныя сілы, альбо нехта з лукашэнкаўскага асяроддзя. Гэтыя людзі будуць развіваць і надалей адносіны з Кітаем, хаця б таму, што Кітай і на шляху да супердзяржавы, і нават, магчыма, да адзінай супердзяржавы у будучыні нашай планеты. І таму кожная дзяржава фактычна зацікаўлена у добрых ці, прынамсі, лаяльных, нейтральных, станоўчых адносінах з Кітаем. Што тычыцца Расіі, там іншае. Расіі, канешне, гэта зразумела, ім важна, каб Беларусь аставалася пад кантролем Расійскай Федэрацыі. Яны ўвогуле лічаць, што Беларусь ужо даўно ў іх у кішэні, а што там будзе далей, ці захаваецца ў той ці іншай ступені беларуская дзяржаўнасць, альбо Беларусь будзе далучана ў якасці губерніяў да Расійскай Федэрацыі. Гэта з пункту гледжання Пуціна, мне падаецца, пытанне другаснае. Галоўнае цалкам кантраляваць, глобальна кантраляваць тое, што адбываецца ў Беларусі. І вось у такіх умовах, як сёння, калі Беларусь яшчэ мае такую вялікую стратэгічную каштоўнасць для Расіі ў сувязі з вайной, калі ў Беларусі будзе назірацца нейкая турбулентнасць, яны зробяць, прынамсі, усё магчымае, каб у Беларусі да ўлады не прыйшлі альбо антырасійскія сілы, альбо тыя сілы, якія скептычна будуць ставіцца да шчыльнага супрацоўніцтва з Расіяй. Гэта не значыць, што у дэмакратычнай Беларусі няма ніякага шансу. Расія, канешне, не гледзячы на ўсё, у іх моцныя рэсурсы, у іх хапае рэсурсаў, у іх хапае тых людзей, на якіх яны могуць спадзявацца у Беларусі, але гэта не значыць, што ўсё яны могуць зрабіць. Сітуацыя можа скласціся і такім чынам, но тут мы ўжо ідзем у абсалютна такія тэарэтычныя разважанні, што Расія пры ўсім жаданні не зможа пераламіць сітуацыю ў Беларусі у сваім накірунку. Но уявіць сябе на дадзены момант, што яны проста будуць глядзець і назіраць і казаць, паглядзім, хто там будзе. Хай там яны паспрачаюцца за ўладу. Можа, нават прыйдуць нейкія празаходнія сілы, мы з імі дамовімся. Не. Такога яны відавочна ў выпадку Беларусі, у выпадку краіны, якую яны самі называюць сваім адзіным саюзнікам, не, такое яны рабіць не будуць відавочна. Давайте працягнем кітайскую тэму, але ў звязку і з Беларусю найперш і з нашым рэгіёнам. Першае, гэта беларуска-кітайскія вучэнні, якія зараз адбываюцца ў Беларусі. Упершыню, я так разумею, сумесныя такія вучэнні на тэрыторыі Беларусі адбываюцца, па-першае. Па-другое, без удзелу Расіі. Хай там кітайскіх гэтых вайскоўцаў не шмат, там сотня, там троху болей, плюс
плюс-мінус, але прыцягнула увагу гэтая падзея і заходніх СМІ, наколькі я разумею з ваших допісаў у вашым телеграм-канале. Дарэчы, карыстаюся момантам, раю ўсім подписываться на телеграм-канал спадара Александра Фридмана, каб быць у курсе асноўных падзеяў. Так вось, чаму, у чым цікавасць да гэтай, ну, здавалася б, незначнай і невялікай по маштабам падзеі? Это не беларуска-расійскія вучэнні, якія там десяткі тысяч солдат і тэхнікі збіралі, прычым там уздоўж украінскай мяжы, напрыкладу, што таксама падвышала розныя там напружанне. А тут, ну, што там, сотня там этих китайских солдат. Ну, калі я не памыляюся, дарэчы, магу памыляцца, але ўсё ж таки мне падаецца, што гэта так, это ўвогуле першае вучэнне з удзелам кітайскай арміі на тэрыторыі Еўропы. Прычым, як мы бачым, яшчэ ў непасрэднай блізасці да межаў Украіны ў НАТО. І з пункту гледжання Китая, ну, гэта відавочны месседж, асабліва для Злучаных Штатаў, бо мы ж ведаем, што амерыканскія вайскоўцы знаходзяцца на тэрыторыі Польшчы, што вось глядзіце, як вы там разважаеце наконт Тайваня, дапамога Тайваню, а вось мы таксама ж можам. У нас таксама ёсць краіна, на якую мы можам апярэцца, з якой мы супрацоўнічаем. І нават для нас не з'яўляецца праблемай правесці там нейкія вучэнні у непасрэднай блізасці да межаў з НАТО. То бок, з пункту гледжання Китая, гэта такая вельмі сімвалічная справа. Паказаць, што ў іх ёсць вага, што яны на сур'ёзным узроўні, што ў іх ёсць вялікія і палітычныя, і ваенныя магчымасці. Гэта такі вельмі важны момант, як мне падаецца, з пункту гледжання Китая. Яшчэ одна цікавая акалічнасць звязаная з тым, як вы слушна заўважылі, што Расія ў гэтых вучэннях не ўдзельнічае. Яны сапраўды беларуска-кітайскія, то бок Расія па-за дужкамі. І тут Кітай дэманструе ізноў жа сваю моц. Што вось як бы Беларусь, яна як бы Китаем таксама, ну, доўгі час прынамсі успрымалася як тэрыторыя, якая знаходзіцца пад асаблівым кантролем Расіі. Там трэба дзейнічаць вельмі асцярожна. Там не трэба дзейнічаць такім чынам, каб пакрыўдзілася Расія, каб Расія палічыла, што там нехта ўмешваецца ў зону яе спецыяльных інтарэсаў і гэтак далей. Цяпер што мы бачым, яны гэта робяць. Я не думаю, што Масква ў захапленні. Я не думаю, што там ужо гэта для Масквы такая трагедыя, але яны гэта ўспрынялі сігнал, што Кітай дзейнічае і нават у тых рэгіёнах, якія, уласна кажучы, Расіі ўспрымаюцца як свая вотчына, дзейнічае не толькі вельмі асцярожна, але і вельмі упэўнена. Ну і гэта яшчэ раз дэманструе, канешне, пэўную слабасць Масквы. Масква гэта ніколі не прызнае, яны ж не скажуць, што вось мы слабыя, таму тут Кітай праводзіць напрамую гэтыя вучэнні з арміяй Лукашенка. Не, яны гэта не скажуць, але для сябе яны пэўныя высновы зрабілі. Што ж тычыцца Лукашэнкі, ну для яго гэта выдатная абсалютна справа. Я думаю, што калі б ён быў у лепшым стане, дык ён бы нават паўдзельнічаў у гэтых вучэннях. Ну, можа, яшчэ паўдзельнічае, яны ж некалькі дзён яшчэ будуць, калі я не памыляюся, працягвацца. Бо гэта яго мара. Гэта прамыя адносіны з Кітаем без расійскага пасярэдніцтва. Ён жа заўсёды паўтарае, што вось адносіны з Кітаем для яго асабліва важныя. Будучыня за Кітаем. І ён гатовы супрацоўнічаць з Кітаем, ну, ва ўсіх магчымых галінах. І вось такі добры прыклад. Гэта ўжо не толькі эканоміка там і нейкія там палітычныя дэлегацыі. Гэта ўжо ваенны чыннік. Ваенны чыннік і для Лукашэнкі прыемны. Гэта паказвае, што ў пэўным сэнсе дыверсіфікацыя знешняй палітыкі працуе. Кітай паказвае сваю гатоўнасць удзельнічаць у розных беларускіх працэсах больш актыўна. І гэта менавіта тое, чаго Лукашенка апошнім часам імкнуўся дасягнуць. Ён-то імкнуўся дасягнуць, але ведаючы разважлівасць і хітрапланавасць Китая, ці не падаецца, што было прынята рашэнне і зараз паступова просто гэтая тэрыторыя і гэтыя рэжымы, ўсё астатняе бярэцца под контроль. Ну, сколькі гадоў гаварылі про этую усепагодныя там нейкія там сяброўства, якія ў прынцыпе ні да чога не прыводзілі. Гучна нешта там заяўлялі, разыходзіліся і забывалі адзін на аднаго. А тут табе і ШОС,
тут табе і военные вучэнні, тут табе і візіт адразу Рыжэнкова у Кітай, не паспеў прыйсці на гэтую пасаду ўжо адразу у Кітай. В прынцыпе, это такое не слабое дасягненне. То есть не падаецца, што Кітай прыняў рашэнне і зараз спрабуе как бы взять под свой контроль? Я думаю, что Китай, по-першае, гэта ж не тое, што пачалося зараз. Гэта так Китай рухаецца, але робіць вельмі павольныя крокі. Вось падмурак быў падрыхтаваны. Зараз гэтыя крокі яны робяцца. Ну, відавочна, гэтая актывізацыя Китая звязана не толькі з тым, што вось гэтага так жадае Лукашенко. Гэта звязана з тым, што Китай бачыць, што Россия альбо пагаджаецца на тое, каб Китай больш актыўна прысутнічаў у Беларусі, альбо нічога з гэтым ужо зрабіць не можа з прычыны сваёй уласнай залежнасці ад Китая. Таму яны гэтыя крокі робяць, яны безумоўна працуюць на перспектыву. Ім важна, каб у Беларусі захаваўся гэты пракітайскі вектар, каб той урад, каб той прэзідэнт, які ў Беларусі быў, арыентаваўся у знешнепалітычна перш за ўсё на Кітай і улічваў эканамічныя інтарэсы Китая. І тут жаданні Китая і жаданні Лукашэнкі, канешне, супадаюць. Я думаю, што Лукашенко для сябе даўно ўжо зрабіў выснову, што Расія гэта сённяшні дзень і Расія гэта мінулае. Усе гэтыя 30 гадоў, якія Лукашенко знаходзіцца ва ўладзе, ён знаходзіцца з расійскай дапамогай эканамічнай, палітычнай, ваеннай. Тут можна гэтае рытарычнае пытанне задаць. А што было б з Беларусю, калі б Лукашенко ўсе гэтыя 30 гадоў гэтай падтрымкай не карыстаўся? Ну, хутчэй за ўсё, не было б гэтай гадавіны, 30-й гадавіны гэтага рэжыму. Але, ізноў жа, гэта мінулае, і гэта сённяшні дзень. І сёння рэжым працягвае атрымліваць ад Расіі шмат. Але што тычыцца будучыні, вось мне падаецца, у будучыню Расіі Лукашенко не верыць. Ён сапраўды упэўнены тым, што будучыня за Китаем. І вось тут ёсць вельмі такі сімвалічны момант, звязаны з ягоным малодшым сынам Мікалаем Лукашенко. Тое, што Лукашенко малодшы вывучаў кітайскую мову і выглядае так, што досыць добра яе таксама вывучыў, што ён таксама не ведае ці часткова, ці поўнасцю атрымлівае сваю адукацыю у Кітае. Гэта паказвае, што ў сям'і Лукашэнкі вектар на будучыню вызначаны. Будучыня з пункту гледжання Лукашэнкі не за Расіяй, будучыня за Кітаем. І вось на гэтую будучыню у свеце, дзе з пункту гледжання Лукашэнкі будзе дамінаваць Кітай, вось на гэтую будучыню ён разлічвае, і тое, што зараз робіцца, гэта падмурак пад гэтую будучыню. Ну, можа быць, да, наколькі гэта ўсё ж таки дапаможа яму уратавацца ад навічка, калі будзе прынятае такое рашэнне, невядома, але тым не менш. Давайте да іншую тэму, але таксама ускосна можа быць звязаная з Кітаем, але кіраўнік Венгрыі Орбан зараз ездзіць па свеце са такой міратворчай місіяй, якую ён узяў на сябе. Зараз, відаць, спрабуе, пакуль Трамп не прыйшоў да ўлады і не выканаў сваё абяцанне цягам аднаго дня памірыць Расію з Украінай. Хуценька гэта зрабіць перад ім, ездзіць быў у Кіеве, быў у Маскве, быў у Пекіне, зараз там збіраўся, здаецца, у ЗША паехаць з гэтай жа мэтай. І вось здавалася б, калі Расія сама заяўляе пра тое, што яна не супраць, вот дзе-то вот ёсць свае, конечно, умовы, але за мір, яны падтрымліваюць таго ж самага Орбана, і вот падчас гэтай ягонай місіі, з якой ён ездзіць, напярэдадні чарговай сустрэчы з саміта НАТО ў Вашынгтоне Расія наносіць удар па Киеву, не просто по Киеву, а по лекарнях. Я шмат читаю про тое, наколькі гэта высокадакладная зброя ракетная расійская насамрэч недакладная, але нават пры гэтай недакладнасці так вось мэтанакіравана потрапіць по лекарнях,
ну как бы выглядае на тое, что адмыслова па іх білі. Якія мэты пераследуюцца і навошта рабіць гэта адначасова вось і наперед, ну ладно, пярэдадні саміта можа быць зразумела, але вось тут жа ж Орбан, сябра, якога там вот притуляў да сваёй левой грудзі Путін толькі што, і на табе такія дзеянні, навошта? Ну, я думаю таксама, што яны зрабілі гэта мэтанакіравана, і ў кантэксце ў візітаў Орбана таксама тут ёсць пэўная логіка з гэтым звязаная. Но я пачну трошки з іншага моманту. Вось вы слушна апісалі гэтае турне Орбана, што ён тут накіраваўся ў Кіеў, потым была Москва, там пасля Москвы Пекін, і ўрэшце рэч зараз ён будзе прымаць удзел у саміце НАТО у Злучаных Штатах. Але вось у Беларусь он не заехаў. Вось такі цікавы момант. Было б у пэўным сэнсе, калі Орбан кажа, што зараз будуць прымацца неканвенцыянальныя рашэнні, мы будзем размаўляць з усімі, мы будзем пачынаць дыялог і іншае. Можна было сказаць, ну а чаму ж у Беларусь тады не заехаць? Ну добра, каб не марнаваць час, можна было б гэта сімвалічна рабіць там на гадзінку, на 2 гадзіны, на 3 гадзіны. Не, ён гэтага не робіць. Бо ў гэтым з пункту гледжання Орбана няма аніякага сэнса, і нейкага прапагандысцкіх плюсаў гэта не прынясе. І гэта яшчэ раз паказвае вось насамрэч палітычную вагу самазванага міратворца Лукашэнкі. У тым сэнсе, што калі ідзе размова пра той, каб выйсці з вайны, Лукашенко, які заўсёды прапаноўваў там свае паслугі у якасці міратворца, перамоўшчыка, ён не запатрабаваны і абсалютна не цікавы. Так што Орбан тут вырашыў не марнаваць час. Цяпер, каб зразумець увесь гэты кантэкст, я думаю, што дастаткова сапраўды пачуць самога Орбана. Орбан робіць сваіх вось гэтых паездак, якія ён уже зрабіў, яшчэ будзе рабіць, ён робіць іх велізарную піяр-акцыю. Ён звяртае на сябе ўвагу. Ён дакладна ведае, ён разумны чалавек, не першы дзень у палітыкі, вельмі спрытны, вельмі вопытны чалавек. І вельмі добра разумее, што ніякіх ніякіх дасягненняў гэтая дыпламатыя мець не будзе. Ну, гэта насамрэч смешна на гэта глядзець, што на Орбана, які паехаў у Кіеў, потым паехаў у Москву і зрабіў выснову, што Москвы і у Кіева зусім розныя пазіцыі. Нічога ў іх супольнага няма. Чацвёрты год ішла актыўная фаза вайны. Орбан заўважыў. Менавіта, што для гэтага трэба было паляцець у Кіеў, потым паляцець у Москву. Гэта першы момант. Другі момант яшчэ, я б тут дадаў. Досыць цікавае інтэрв'ю выйшла з Орбанам у нямецкай газеце «Більд», дзе ён фактычна там розныя акалічнасці распавядае там пра асаблівасці Пуціна, там называе Пуціна суперрацыянальным чалавекам і іншае. Добра, можа ён так і сапраўды Орбан бачыць. Але потым там ідзе такая цікавая рэч, што Путін з пункту гледжання Орбана дакладна ведае, чаго ён хоча, дакладна ведае, якія ў яго мэты, і што калі мы зараз не спынімся, вось калі зараз вайну не спыніць, вось тады будзе жахлівая эскалацыя. Мы ўжо шмат разоў, мы перманентна чуем пра гэтую жахлівую эскалацыю. Вось тут гэта трэба рабіць, бо рускія, як падкрэслівае Орбан, яны іншыя, у іх іншы погляд, у іх іншая гісторыя, і яны гатовыя пайсці. Я ўжо раблю парафраз, фактычна гэта менавіта тое, што казаў Орбан. Яны гатовыя ісці ўсё далей і далей. І трэба ўспрымаць іх пагрозы, так бы мовіць, сур'ёзна. І вось што мы бачым. Напэўна, ў Маскве ведалі, што Орбан будзе агучваць вось прыкладна такія тэзісы. Я далёкі ад таго, што каб там бачыць у Орбане нейкую марыянетку, якая толькі выконвае загады з Масквы. Не, ён гуляе ў сваю гульню, добра ў яго і свае інтарэсы з Масквой, але ў пэўным сэнсе, канешне, ён фігура самастойная, цынічна самастойная, якая пераследуе свае уласныя палітычныя мэты. І вось што мы бачым, каб падмацаваць вось гэты тэзіс пра тое, што Масква насамрэч гатовая да самага жахлівага, што яна не спыніцца і што ўсё будзе вельмі жудасна. Яны робяць тое, што яны робяць.
Гэта ізноў жа тут просто уважліва трэба ставіцца да таго, што раз-пораз кажуць людзі, якія паходзяць з бліжэйшага атачэння Пуціна. Што іх непакоіць, вельмі непакоіць. Тут можна прыгадаць, напрыклад, таго ж расійскага палітолага Сергея Караганова, вельмі блізкага да бліжэйшага атачэння Пуціна. Што вось тыя пагрозы, якія з Масквы ідуць, і з ядзернай зброі, з усім астатнім, што Захад іх не ўспрымае, што Захад працягвае падтрымку Украіны. І вось гэта расійскаму боку відавочна не падабаецца. Таму ідуць вось такія сігналы. Канешне, яны ніколі не пацвердзяць, што яны гэта зрабілі. Прабачце, а калі яны прызнаваліся ў тых ваенных злачынствах, якія яны зрабілі? Мы ж ведаем, расійская армія гэта адзіная армія ў свеце, якая ў прынцыпе не робіць аніякіх злачынстваў, бо гэта расійская армія. І ж такі аргумент. Расійскі салдат ніколі не забівае цывілістаў, грамадзянскіх, бо ён расійскі салдат. Выдатны аргумент у двукосе. Але ж экспертная супольнасць, усе людзі, якія заўважаюць, якія глядзяць, якія бачаць, яны ж дакладна ведаюць, што б там не казала расійская прапаганда, гэта досыць відавочная гісторыя. Зразумела, хто гэта зрабіў. І гэта сігнал з боку Расіі. Вось глядзіце, мы гатовыя і нават на такія крокі. І будзем рабіць гэта надалей. Вы жадаеце, каб гэта было надалей? Падтрымлівайце Украіну. Не жадаеце, схіляйце Украіну да капітуляцыі на нашых умовах. Вось такая, мне падаецца, логіка ў Пуціна ў гэтым кантэксце. У яго-то логіка можа быць і такая. Сапраўды, мы яшчэ больш наробім зладзействаў ваенных, яшчэ больш будзем знішчаць украінцаў, каб вас напалохаць. Напалохаюцца? Вось якая рэакцыя будзе заходняга свету, палітыкаў і грамадзянскай супольнасці грамадзянаў? Вот што ўжо бачна па настроях, па публікацыях, што пішуць заходнія СМІ? І, дарэчы, вось якраз таки сёння мне папаўся досыць цікавы падкаст з Паулем Ронсхаймером. Гэта журналіст Більд, які размаўляў з Орбанам, і ён упэўнены, што Орбан сапраўды верыць у тое, што ён там распавядае, што вось тыя тезісы, з якімі выходзіць Орбан, якія шмат у чым сугучныя з расійскай прапагандай, гэта менавіта у тое, у чым Орбан упэўнены. І вось Ронсхаймер, ён справядліва кажа, што тыя людзі, якія крытыкуюць Орбана, а Орбана крытыкуе сёння ўвесь заходні свет, і амерыканцы крытыкуюць, французы крытыкуюць, немцы, брытанцы і гэтак далей. Тут узнікае пытанне: вы крытыкуеце Орбана за тое, што ён кажа, што з Масквой трэба дамаўляцца, а што вы робіце насамрэч? Вось ці даеце вы Украіне такую падтрымку, каб сказаць: не, вось з гэтай Масквой мы дамаўляцца не будзем, Украіна атрымае ад нас усё належнае, каб змагацца. Орбан-то лічыць, што б там Украіне не далі, усё роўна Расію перамагчы немагчыма. Тут Орбан просто з гісторыі не вельмі добра знаёмы. Гэта такі вядомы міт аб том, што Расія ніколі не праігрывае войны і іншае. Так што тут гэта нават не варта гэта абмяркоўваць. Але важны пункт, ён сапраўды застаецца. Што Захад на дадзены момант гатовы зрабіць? І мы бачым усе гэтыя гады, пачынаючы з 22-го года, тое, што квалітатыўна, якасна дапамога ў краіне паляпшаецца, Украіна атрымлівае больш і больш і больш. Гэта відавочна можна параўнаць сёння і 22-гі год. Але ці дастаткова гэта для таго, каб Украіна сапраўды дасягнула сваіх мэтаў, каб Украіна перамагла? Відавочна недастаткова. Таму Захаду у пэўны момант трэба будзе вырашаць: альбо Украіна сапраўды атрымае ўсё, што можа даць Захад, і паспрабуе перамагчы, альбо трэба будзе нейкім чынам з Масквой усё ж таки дамаўляцца. І вось тыя, хто крытыкуюць Орбана, як слушна падкрэслівае Ронсхаймер, вось зараз мяч на іх баку. Яны павінны дапамагчы Украіне. Яны павінны зрабіць якасныя крокі. Гэтых крокаў не будзе.
Ужо зараз зразумела, што гэты саміт НАТО, ён бліжэй, Украіна бліжэй да НАТО не стане праз гэты саміт. Ужо учора былі інсайды, французскія інсайды, адмысловыя, дарэчы, інсайды і злівы з французскага боку. Там падкрэслівала, што Злучаныя Штаты і Федэратыўная Рэспубліка Германія — гэта две краіны НАТО, адны з галоўных краінаў НАТО, асабліва Злучаныя Штаты, яны выступаюць супраць таго, каб Украіна зараз была прынята ў НАТО. А вось гэтыя ўсё перспектывы, там калісьці, абавязкова, праз 10 гадоў, праз 5 гадоў і іншае, гэта ўсё словы. Тут рашэнне трэба прымаць зараз. І відавочна, што і адміністрацыя Байдена, і кіраўніцтва Германіі да такіх радыкальных, прынцыповых крокаў не гатовыя. Так, падтрымка ўкраіне яна будзе працягвацца. І такія жахлівыя рэчы, як учора ў Кіеве, яны гэтую падтрымку будуць узмацняць. Але пакуль не выглядае так, што падтрымка выйдзе менавіта на той узровень, якога чакае Кіеў. Ну так, безумоўна, на саміце НАТО могуць заявіць пра тое, што шлях Украіны да ўступлення ў альянс незваротны, ну але колькі той незваротны шлях будзе працягвацца да самого уступлення, гэта, канешне, застаецца пытаннем адкрытым. Давайте вернемся ў Беларусь, і ўсё ж таки пытанне, звязанае з палітвязнямі і гэтай сітуацыяй з вызваленнем палітвязняў. Усё ж таки, ну, я так разумею, что разваги на тэму, што магло стаць прычынай для такога рашэння Лукашэнкі, ну, гэта ўсё ж таки без інфармацыі канкрэтнай, гаданні, як бы мовіць, на нейкай кававым гушчары. Але ўсё ж таки у дадзенай сітуацыі вельмі, мне падаецца, актуальны моманты два. Ці варта разлічваць, што гэта толькі першы крок на вось гэтым шляху, можа быць, да вырашэння пытання палітвязняў, да вызвалення іх, і што могуць у гэтай сітуацыі, ці што павінны ў гэтай сітуацыі рабіць і дэмакратычныя сілы, і Захад? Ну, давайте пачнем з усей гэтай гісторыі. Я просто выкажу сваю гіпотэзу, і зноў жа, гэта абсалютна гіпотэза, магчыма, цалкам магчыма, што я памыляюся, но я схіляюся пакуль па-ранейшаму да наступнай версіі. З тых крыніцаў, якія ёсць, публічных крыніц, нам вядома, што Польшча вылучала ў адносінах да Лукашэнкі, і гэта падкрэсліў міністр замежных спраў, нядаўна падкрэсліў міністр замежных спраў Польшчы Радак Сікорскі. Польшча вылучала два патрабаванні. Першае патрабаванне — гэта спыненне нелегальнай міграцыі. Другое патрабаванне, альбо першае, ну, я не ведаю, я думаю, што яны ідуць у пакеце, гэтыя патрабаванні, вызвалення журналіста Андрэя Пачобута. Што мы бачым на дадзены момант? Пачобут вызвалены не быў. І ўвогуле там першапачаткова былі нейкія чуткі пра тое, што ён будзе вызвалены, што, магчыма, яго прывязуць на мяжу, нічога такога не адбылося. Пакуль на дадзены момант не адбылося. Што тычыцца сітуацыі на мяжы, ну, я, наколькі разумею, яна ў пэўным сэнсе стабілізавалася, але гаварыць пра тое, што міграцыйны крызіс ён спыніўся, ну, не выпадае. Лукашенко, па-першае, і не ў стане, я думаю, яго спыніць, нават калі б гэта і жадаў зрабіць, бо запраўляе гэтым міграцыйным крызісам відавочна Расійская Федэрацыя. Вось. Мне падаецца, што Лукашенко і пад польскім ціскам, і, напэўна, таксама пад кітайскім ціскам, по Кітаі, ну, асабліва Кітай не цікавіць праблема палітвязняў. Ім уся роўна, ці будзе ў Беларусі 1500 палітвязняў альбо 150 000. Гэта не тое пытанне, якое кітайцаў цікавіць. Ім уся роўна, абсалютна ўся роўна. Трэба дастаткова паглядзець на іх уласную сітуацыю з палітвязнямі, журналістамі за кратамі, і цэнзура, якая там ёсць, і ўсё астатняе. Я думаю, што з Кітая быў дадзены пэўны сігнал Лукашэнку нейкім чынам разруліць гэтую сітуацыю на польскай мяжы, каб пагранпераходы не зачыняліся, асабліва каб ішлі грузы, каб сітуацыя нейкім чынам там палепшылася. І, напэўна, візіт Дуды ў Кітаі на гэта таксама паўплываў. І хутчэй за ўсё кітайцы да Лукашэнкі гэтую пазіцыю давялі. Но што Лукашенко было рабіць? Он же ведае, чаго патрабуе Польшча. Но вызваліць Пачобута,
ну скажуць адразу, Польша скажуць усё, вось на таго, каго немагчыма нахіліць, узялі, калі ўжо карыстацца тэрміналогіяй Лукашэнкі, нахілілі. Ці можа ён сабе гэта дазволіць? Думаю, што не можа і не хоча, ведаючы Лукашэнку і асаблівасці ягонай псіхікі. Таму, напэўна, яны і прынялі рашэнне зрабіць такі кампрамісны крок. Вось глядзіце, мы робім так званую гуманітарную акцыю. Мы выпускаем хворых людзей, вельмі хворых людзей, і паказваем тым самым, якія мы гуманныя. І адначасова мы кажам палякам, ну фактычна кажам, ну вось глядзіце, мы ж выпускаем, мы зрабілі крок у вашым накірунку. Цяпер, так бы мовіць, вы павінны вырашаць. То бок гэта вось такая кшталта гульня. Ну Польша пакуль яна сваіх патрабаванняў не змяніла, і думаю, што Лукашенко зараз вось якраз і будзе вырашаць гэтае пытанне, што рабіць з пачобутам. Мне падаецца, ён першапачаткова спадзяваўся на тое, што вось ён гэтых хворых, сапраўды хворых людзей, які знаходзяцца ў цяжкім стане, вызваліць, прадаць гэта як такую гуманітарную акцыю, гэта будзе нармальна ўспрынята, і ў самой Беларусі ніхто не скажа, што вось Лукашенку у двукосці нахілілі. Не, Лукашенко прадэманстраваў свой, так бы мовіць, гуманізм. А палякі, ну, можа, яны гэта прымуць. Калі не прымуць, ну, хутчэй за ўсё прыйдзецца Лукашенку вызваліць і пачобута. Што будзе ў будучым? Ну, шмат залежыць ад таго, якая будзе рэакцыя Захада. Лукашенко ж не той чалавек, які нешта робіць, ну просто так, там з прычыны гуманізма і іншае. Но гэта не пра яго гісторыя. Ну увогуле дыктатары, гуманісты, ну, гэта недарэчнасць. Гэта зусім недарэчнасць. Вось, ён чакае, якая будзе рэакцыя. Калі Захад, напрыклад, прадэманструе гатоўнасць яму нешта даць, вось за гэтыя крокі, магчыма і далейшае вызваленне. Канешне, такімі мікраскапічнымі порцыямі, але яно тэарэтычна магчымае, бо для Лукашэнкі палітзняволены гэта рэсурс. Гэта рэсурс, які можна прадаць. Вось аддаць просто так, не, ну гэта нікуды не ідзе. А вось прадаць і нешта за гэта атрымаць, так бы мовіць, гэта ў яго інтарэсах. Но пакуль гэта не выглядае, што гэта можа мець нейкі такі сістэмны характар. Што тычыцца дэмакратычных сілаў, ну дэмакратычным сілам трэба ўздымаць гэтую тэму. Бо ізноў жа, каб гэта не выглядала такім чынам, што там Лукашенко вызваліў і тым самым тэма палітзняволеных у Беларусі скончылася. Не, наадварот, я думаю, што пакуль гэта, дарэчы, тое, што я назіраю ў заходніх публікацыях, якія абапіраюцца звычайна на выказванні офіса Ціхановскай, самой Ціхановскай, вось гэта заўсёды падкрэсліваецца, што тая колькасць, якую вызваліў зараз Лукашенко, яна вельмі абмежаваная. І, уласна кажучы, колькасць палітзняволеных у Беларусі, ну, зусім іншая. Так што я думаю, што гэта такі добры момант, добры і важны момант, каб яшчэ раз звярнуць увагу ўсяго света, і пераважна заходніка, безумоўна, на тое, што сітуацыя з палітзняволенымі ў Беларусі жахлівая. Увагу-то звернуць, але ці не будзе гэта такое, што вот прыйшлі новыя палітыкі, выбары прайшлі у той же самай Францыі, да прыкладу, там іншыя, у Германії не так даўно таксама былі выбары, новыя палітыкі, яны зараз паглядзяць на тое, што выйшлі група палітвязняў, невялікая, але працэс пайшоў. Можна зараз подключыцца до гэтага працэсу і ну паспрабаваць сабе на гэтым нейкія балы, дывідэнты атрымаць, типа нібыта вот мы зараз у чарговы раз дэмакратызуем Лукашэнку. Магчыма такое? Думаю, што немагчыма. Тут у тым кантэксце таго, што зараз адбываецца ў Еўропе, роля Лукашэнкі, яна вельмі маргінальная. Гэта не тое, на чым можна зарабіць нейкі палітычны капітал. Тут нават можна паглядзець, вось наколькі перыферыйнае значэнне мае зараз беларускае пытанне. Нават на вызваленне палітзняволеных розныя еўрапейскія ўрады, напрыклад, тая ж Францыя, яны адрэагавалі са спазненнем.
То бок, канешне, яны сочаць за ўсім тым, што адбываецца ў свеце, усё, што адбываецца ў Еўропе. Но вось такой адразу рэакцыі яе ж не было. І тая рэакцыя, якая ішла з Еўропы, ну яна відавочная, там падкрэсліваюць так добра, мы гэта прынялі да ўвагі, гэта, канешне, добра, што Лукашенко вызваліў гэтых людзей, мы гэта вітаем, але ж мы памятаем, што ў Беларусі застаюцца палізняволеныя, і Лукашенко мусіць вызваліць усіх. То бок, вось такія заявы зараз прагучалі. Галоўная праблема адносінаў паміж Захадам і Лукашенкам – гэта праблема даверу. Даверу няма даверу з боку Лукашэнкі. Лукашенко не давярае, абсалютна не давярае Захаду і сыходзіць з таго, што Захад рыхтуе для яго лёс Кадафі, альбо лёс Мілошевіча, альбо лёс Хусейна, і гэта не той лёс, які Лукашенко сябе уяўляе. А з другога боку, Захад не давярае Лукашенку, бо Лукашенко ўжо шмат разова падманваў. Вось. І па-другое, Захад зусім не ўпэўнены, што з Лукашенко можна вырашаць нейкія пытанні. Тут же пытанне яго залежнасці ад Москвы, вельмі моцнай залежнасці ад Москвы. Лукашенко чаму падкрэслівае заўсёды сваю самастойнасць, што вось ён тут гаспадар у Беларусі, што ён за ўсё адказвае, ён прымае рашэнні. Не ў апошнюю чаргу, каб прадэманстраваць Захаду, што ён у Беларусі галоўны, што ў Беларусі нічога не робіцца без яго, што гэта не Расія запраўляе палітычнымі працэсамі ў Беларусі, што гэта ён. Ну, мне не падаецца, што на Захадзе ў гэтым так упэўнены. Ну, яшчэ адзін момант, ён вельмі непрыемны, але ўсё ж таки мушу, напэўна, і яго згадаць. Я гэта шмат разова падкрэсліваў, і я застаюся пры гэтым меркаванні, што галоўнае пытанне для Захаду у дачыненні да Беларусі – гэта пытанне, звязанае з вайной. Каб вайна не перакінулася на тэрыторыю Беларусі, а значыцца яшчэ бліжэй не стала да межаў НАТО і Еўразвяза, і каб беларуская армія таксама не ўдзельнічала ў ваенных дзеяннях ва ўкраіне. То бок, каб вайна не распаўсюджвалася. Гэта галоўнае на дадзены момант. Што тычыцца пытанняў дэмакратызацыі альбо пытанняў палітзняволеных, так, за імі сочаць, але прыярытэтнымі яны, на жаль, на дадзены момант відавочна для Захаду не з'яўляюцца. Ну так, безумоўна, у любым выпадку разлічваць на тое, што адным днём там выйдуць на волю ўсе палітвязні, толькі афіцыйна прызнаныя палітвязні, якіх амаль 1500, не даводзіцца. Але хаця б можна было казаць, калі працэс пайшоў, то паступова будуць вызваляць, але рэпрэсіі неяк сцішыліся. Але што мы назіраем? Учора быў чарговы завочны прысуд 12 гадоў, як бы да іх не ставіліся, але тым не менш і Карач, і Вераніка Цыпкала, і Котаву, і іншым людзям. Сёння працягваецца, распачаўся новы суд над Эдуардам Бабарыка. То есть рэпрэсіі-то не спыняюцца, не то што не спыняюцца, они не суцішваюцца. Так пра што можна казаць, на што тут арыентавацца, на што спадзявацца? Тут как бы асабліва відаць не даводзіцца. Як прапаганда адрэагавала, то есть знайшлі яны магчымасць как бы так і ў дадзеным выпадку паказаць свайго боса героем і гуманістам. Ну, яны гэта робяць, яны мусяць гэта рабіць, а што ім яшчэ застаецца? Яны ж працуюць вельмі па вядомай схеме зараз. Калі ёсць нейкія падзеі, якія непрыемныя, альбо ў іх не хапае крэатыўнасці і фантазіі, каб нейкім чынам гэта выкруціць на карысць Лукашэнкі, то гэтыя тэмы просто замоўчваюцца. Напрыклад, калі мы возьмем тую ж гісторыю з палітвязнямі, грамадзянамі Украіны. Вось гэта украінская кампанента, і Мікалай Швец, і астатнія, там же таксама сярод грамадзянаў Украіны былі тыя людзі, якія былі прызнаны афіцыйна палітвязнямі. Гэта украінская кампанента, яе фактычна ў афіцыйным дыскурсе няма, бо відавочна, што Лукашенко і рэжым, яны нічога за гэтых украінцаў не атрымалі, а жадалі атрымаць, відавочна. Як я ўжо казаў, не той чалавек Лукашенко, каб нешта зрабіць за гэта і каб не атрымаць за гэта нешта. Вось. Што тычыцца палітвязняў, якіх яны вызвалілі, так, там падкрэсліваецца гэтая гуманітарная кампанента.
яна галоўная, што вось Лукашенко такі чалавечы. Ну дарэчы, вось гэтая гісторыя пра чалавечнага Лукашенку, пра Лукашенку гуманіста, яна мне вельмі нагадвае тыя наратывы, якія таксама распаўсюджаны ў Расіі. У Расіі ж таксама ім падабаецца казаць вось дядя Вова. Дядя Вова, ён такі добры чалавек, ён спакойны чалавек, ён узважлівы чалавек, ён гуманіст. А калі б не ён, вось тыя, хто можа прыйсці, яны ж такія жорсткія, яны з вами там на захадзе і з усімі астатнімі цырымоніцца не будуць. Такія ж наратывы ў Расіі прысутнічаюць. Ну вось нешта такое яно прысутнічае ў Беларусі, што Лукашенко, ну ён жа добры, ён жа гуманіст, нібыта ён заўсёды так па-чалавечы ставіўся. А вось ён нават прыняў такое рашэнне, можа яно не самае і лагічнае, і не самае добрае. Вось там як Тур, калі я не памыляюся, там казаў, нам прыйдзецца ізноў лавіць і іншае, і наше грамадства можа гэта не ўспрыняць. Ну чалавек з славянскай душой, ну як жа ён можа не прыняць такія гуманныя рашэнні? Ну вось такія наратывы яны праводзяць на дадзены момант. То бок гісторыя яна ж не скончаная з гэтымі палітвязнямі. Што мы на дадзены момант ведаем? Мы ведаем толькі адзінае імя, папраўце мяне, калі я памыляюся. Пакуль вядома толькі пра вызваленне Рыгора Костусева. І яно вядома, таму што схаваць гэта было невядома. Калі там Лукашенко пачаў разважаць пра людзей з анкалагічнымі дыягназамі, ну адразу ж узнікла імя Костусева. І я думаю, што калі Лукашенко там гэтую прамову рабіў, у яго менавіта Костусев быў і ў галаве. То бок не пацвердзіць вызваленне Костусева, но было нават цяжка. Што тычыцца астатніх людзей, мы нават да сённяшняга дня не ведаем іх імёны. То бок гэта сведчыць пра тое, што аперацыя КДБ яна працягваецца. Тут жа нават не пытанне ў тым, што там нейкі інтэрв'ю нехта даваў, гэта нават і не чакаеш у такіх умовах, але нават імёны невядомыя. То бок гэтыя людзі відавочна па-ранейшаму знаходзяцца пад кантролем камітэта дзяржаўнай бяспекі. Так што спецыяльная аперацыя, так званая, по палітзняволеным яна працягваецца. Ну і на завяршэнне звярнулі ўвагу на тое, што вот акурат таки вы ўзгадалі гэтае 30годдзе ва ўладзе Лукашэнкі, што калі раней ён сам быў супраць і асабліва ніхто не шчыраваў, не рабілі з яго, так бы мовіць, культ асобы, то зараз до 30годдзя нібыта вот гэтую забарону на такое стварэнне культа мало того, што знялі, так яшчэ і заахвочваюць прапагандыстаў, чыноўнікаў вось да такого стварэння культу. Это сапраўды так? Вот вы назіраеце гэта? І да чаго это, як гісторык, вы можете сказаць, да чаго это можа прывесці? Мне падаецца, што гэта сапраўды так. Вось калі мы нават параўнаем 2020 год і тое, што адбываецца зараз. Вось гэты дэвіз лукашэнкаўскай кампаніі ў 2020 годзе быў, як вядомы, любімую не аддаюць. Вось сёння яно ж трошки змянілася з перспектывы на 25 год. Сёння яно гучыць зусім інакш. Сёння гэта гучыць хутчэй любімага не аддаюць. То бок, што вось ёсць Лукашенко, ён так шмат зрабіў, ён ужо ў паважным узросце. Ну, они не кажуць у паважным узросце, гэта ж зразумела. 30 гадоў чалавек ужо ва ўладзе. І зараз не трэба зрабіць усё, вось такі матыў удзе ў прапаганды, каб ён працягваў. Мы не можам яго змяніць. Ну навошта змяняць яго, калі ён ужо ёсць? Не Лукашенко вырашае, што ён вот гэтую любімую не аддаст. А мы павінны звярнуцца да яго, каб быць дастойнымі яго, каб ён пагадзіўся заставацца на чале Беларусі. Вось такія наратывы, ну я, канешне, зараз так ужо трошки перабольшваю, канешне, але сэнс ён выглядае менавіта так. І робіцца гэта, як мне падаецца, для таго, каб Лукашенко, калі ён будзе ўдзельнічаць у гэтых выбарах, каб патлумачыць той вынік, які там будзе, а мне падаецца, ён будзе вынік 90+. Ну яшчэ, мы ж насамрэч не ведаем, у якім стане знаходзіцца Лукашенко. Вось тое, што гэтыя прапагандысты все больш і больш падкрэсліваюць
тое что трэба каб ён вылучаўся что без яго ну нікуды і іншае ну гэта выглядае трошки нелагічна на фоне того что Лукашенко ўжо сам як бы сказаў что ён будзе вылучацца Магчыма что стан здароўя у яго сапраўды такі что ён мусіць прынамсі задаваць себе гэтае пытанне ці хоча ён вылучацца ці можа ён вылучацца ці ён у стане будзе яшчэ займацца аператыўным кіраўніцтвам на працягу наступных гадоў А што тычыцца розных прапагандысцкіх асяродкаў ну тут не трэба мець ілюзій яны ж відавочна кантралююцца беларускімі спецслужбамі і рэтранслююць менавіта тыя наратывы якія яны атрымліваюць там уласна кажучы той же Ігор Тур калі вы сочыце за тым что кажа Тур но это фактычна тыя ж месаджы якія ідуць гэта тое что вам жадае паведаміць камітэт дзяржаўнай бяспекі ну так коротко кажучы Вось і тут у мяне ускладваецца такое ўражанне что яны баяцца тыя ж прапагандысты і ў іншых структурах і ў іншых структурах улады яны нават баяцца что а вось калі Лукашенко не будзе А что там можа пачацца А якая барацьба за ўладу А хто пераможа Вось Лукашенко для іх вось гарант стабільнасці і гарант працягу того что яны зараз маюць Вось таму і ідзе гэта ўсё больш і больш трэба каб Лукашенко вылучаўся трэба абавязкова мы павінны зрабіць усё каб ён вылучыўся Ну выглядае досыць недарэчна гэтыя усе угаворы Лукашэнкі каб ён застаўся Дякую вялікі на жаль трэба завершаць нашу размову нас чакае зараз эфір с былым цяпер ужо прадстаўніком аб'яднанага пераходнага кабінета Валерыем Кавалеўскім а с Александром Фрыдманом мы развітваемся раю яшчэ раз подписываться на телеграм-канал спадара Александра і не забывайте подписываться калі для вас это бяспечна на YouTube канал Еврорадио расширвайте покидайте свои комментары натискайте на звоночек подписывайтесь ну і на сёння я развітваюся со спадаром Александром до сустрэчы жыве Беларусь жыве